У живым эфире на Белсате новины. Меня зовут Александр Путилан. Вітаю. Міністерство внутрішніх справ признало Белсат экстремистским формованием. В официальном поведомлении говорится, что на территории Беларуси заборонена деятельность группы громадянов, объединенных интернет-ресурсами Белсат. Гэта фармулёўка ў прынцыпе абсурдная. Гэта тое самае, каб наказаць людзей за тое, што яны сабраліся ў бібліятэцы вакол кніжнай полкі з пэўнай назвай, з назвай пэўнага тыпу літаратуры. Натуральна, што прызнаць мільёны беларусаў, которые глядзяць нас альбо чытаюць у соцсетках, альбо глядзяць на ютубе экстрэмістамі немагчыма. Гэта тое самае, што прызнаць экстрэмістамі увесь народ, бо пераважная большасць беларусаў ўсё-такі давяраюць незалежным сродкам масавай інфармацыі, у тым ліку і Белсату. Юрысты Белсату высвятляюць, каго ўлады могуць аднесці да, цытата, групы грамадзянаў, аб'яднаных з дапамогаю інтэрнэт-рэсурсаў Белсат. Толькі тых, хто супрацоўнічае з каналам, але гэтую супрацу трэба давесці, альбо ўсіх падпісчыкаў інтэрнэт-рэсурсаў Белсату, YouTube-каналаў, інтэрнэт-старонкі, сацыяльных сетак, а гэта мільёны беларусаў. Следчы камітэт і дзяржкамітэт судовых экспертызаў фабрыкуюць крымінальныя справы. Фальсіфікацыі адбываюцца на ўсіх узроўнях, ад збору матэрыялаў і папярэдняга расследавання да стадыі наглядальнага органу пракуратуры. Пра гэта новае расследаванне ініцыятывы былых сілавікоў «Байпол». Реально, мы это переделывали, мы созванивались с экспертом, брали пакет, перефоткивали и туда вставляли это. Потому что эксперт как раз, как я понимаю, он видел, что косяк, потому что он даже не описывает. Фактически речь идет о подмене вещественных доказательств, изменении внешнего вида и свойства их упаковки, а также о подлоге протокола следственных действий. А ведь именно от фиксации доказательств и их процессуального закрепления во многом зависит судьба уголовного дела и, как следствие, человека. Если по закону она, как руководитель органа предварительного следствия, должна была отказать в возбуждении уголовного дела ввиду недопустимости доказательств, полученных с нарушениями Уголовно-процессуального кодекса. Но почему-то вместо этого Хлыщенко-Хазановская осознанно идет на преступление в группе с начальником отдела наркоконтроля и сотрудником Госкомитета судебных экспертиз. Інтэрпол не будзе шукаць і затрымліваць Святлану Ціхановскую на запад улады ў Беларусі. Пра гэта заявіў кіраўнік нацыянальнага бюро гэтай арганізацыі ў нашай краіне Дмітрий Медведзеў. Пасля вывучэння пададзеных намі матэрыялаў была прынятая пастанова спецыяльнай працоўнай групай структурным падраздзяленнем генеральнага сакратарыяту аб немагчымасці выкарыстання каналаў Інтэрполу для вышуку гэтай грамадзянкі. Са словаў Медведзева, пастанова наконт адмовы ў пошуках Ціхановскай тлумачыцца выключна правіламі і нормамі, прынятымі ў працы Інтэрполу. На пачатку красавіка КДБ Беларусі ўключыў Святлану Ціхановскую, Паўла Латушку, а таксама яшчэ 15 чалавек у пералік арганізацыяў і фізічных асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. 3,2,5 гады калоніі ў суде цэнтральнага раёну Гомля вынеслі прысуд праваабаронцу вясны Леаніду Судаленку і валанцёрцы арганізацыі Таццяне Ласіцы. Суддзя Сергей Салоўскі прызнаў праваабаронцу вінаватым у арганізацыі і рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, навучанні і рыхтаванні асобаў для ўдзелу ў такіх дзеяннях, а таксама іх фінансаванні або іншым матэрыяльным забеспячэнні, і асудзіў Леаніда Судаленку на 3, а Таццяну Ласіцу на 2,5 гады пазбаўлення волі з адбываннем пакарання ў калоніі агульнага рэжыму. 5 гадоў калоніі. Такое пакаранне запрасіў пракурор для палітвязня Мікалая Дзядка. Сёння ў Менскім гарадскім судзе аднавіўся працэс паводле крымінальнай справы супраць блогера і актывіста анархічнага руху. Судовае паседжанне пачалося затрымкаю ў сувязі з паведамленнем аб замінаванні будынку суда. Мікалая Дзядка затрымалі 11 лістапада, моцна збілі і выставілі абвінавачанне паводле 3 крымінальных артыкулаў. Блогер не прызнаў віны ні па адным артыкуле. За час зняволення Дзядка неаднаразова кідалі ў карцар, а некалькі тыдняў таму ягоную адвакатку адхілілі ад працы. Прысуд блогеру маюць агучыць праз тыдзень. Мова 404. Под такой назвай выйшла кніга пра дыскрымінацыю за беларускую мову ў Беларусі. Аўтарка-актывістка Аліна Нагорная. Аднак, нягледзячы ні на што, беларуская мова прабівае сабе шлях ва ўсіх сферах жыцця. Днямі ў адным са спальных раёнаў Менску адчынілася беларускамоўная кавярня «Апострав Кава». Інтэр'ер аздоблены беларускім арнаментам і партрэтамі пісьменнікаў, намаляванымі сынам уладальніка кавярні. Якіх менавіта пісьменнікаў наведнікам трэба адгадаць. За кубачкам кавы і дэсертам тут можна пачытаць беларускамоўныя кнігі. У кавярні прапануюць акрамя кавы грэчкавую гарбату ды абляпіхавы ўзвар. І, вядома ж, сэрвіс па-беларуску. Праз гадзіну дадамо замежную інфармацыю. Да сустрэчы о 17-й.